Пра крызіс эканаміны і фінансавы сёння гаворыць усюды і ўсе, Аав вось про крызіс читання прыняамеяк замоўживать. Трыввоу б'юць хіба тойкі бібліятэкары, педагогі, социологи, сацыяльныя работники І вельмі порадовала тое, что проблемаема книги читання узнята ў нашай краіне на дзяжаўны ўзровень. 2012 год объявлены годом к книги Зразумела что бібліятэцы отводятся лидрующиее и самое важное место у работе по популяризации книги новогрудская cбС у студе докладней 20 студеня объявила районный конкурс, суперчытач 2012. Мэтамі конкурса з'яўляецца выявіць і заахвоціць лепшых чытачомновавагродскай ЦBS, а таксама прылуччыць да кнігі чытання усіх жыхароўновавагрошшаны. Таму удзельнікамі конкурса могуць быць не толькі чытачы ЦBS, Але і ўсе жыхары горада. Ёсць пэўныя ўмовы для ўдзелу конкурсу. Калі вы з'яўляецеся ад чытачом адной з бібліятэк навагрудскай ЦБС, а іх у нас 29, то абавязкова павінны быць чытачом на працягу трох апошніх гадоў. Гэта 2010, 11 і два гады. Ешчэ одна важная уммова. Вы павінны прачытаць не меней 50 кніг на протягу года Зраблю за ўвагу, что мы разглечваем чытанне канкрэтна кніг Чаопісы і газеты у гэты раз мы не разглядаем. Калі вы не з'яўляецеся чытачом новорудскойцвс але з'яўляецеся актыўным чытачом сам для сябе то, Вы можаце стаць самавылучэнцам і падаць у Аргкамітэт конкурсу, які арганізаваны навазе навагрудскай раённай бібліятэкі па вуліцы 1 мая дом 1, Запоіць анкету заявку па вызначанай форме і абавязкова ўгламен чытацкага фармуляра прадаставіць дзённік чытання дзённик чытания ён павінен быць таксама по вызначаной форме абавязкова аўтар кні якую вы прочыталі заголовок, короткий змест и ваши относены до той ці іншай кнігі якую вы прочычитали І зноў жа напомню что у вашем дзённіку чытання павінна быць не менш за 150 книг